Некалькі стагоддзяў таму у вялікім княстве літоўскім, як і ў многіх частках Еўропы, людзей судзілі за вядзьмарства. У выпадку ВКЛ такіх судоў адбывалася не так шмат, але яны адбываліся часцяком з вельмі сумным прысудам для абвінавачваных. Мяне завут Наста, гэта палатно. Расказваю вам пра 5 судоў над чараўнікамі, што адбыліся ў вялікім княстве літоўскім. За чараўніцтва ў мінскай вёсцы пастанавілі спаліць. Улетку 1622 года ў невялікай вёсцы Курковічы, якая знаходзілася непадалёк ад Менска, злавілі селяніна падчас дзіўнага рытуалу і абвінавацілі ў чараўніцтве. Напярэдадні купаля дробны шляхціч Ян Федаровіч абыходзіў палі каля Курковічаў і заўважыў нешта незвычайнае. На яго полі стаяў селянін Барыс Славіковіч, які вырываў жыта разам з каранямі. Федаровіч бачыў, як селянін абкручваў вырванае жыта вакол кола, а затым закапаў кол на могілках. Пасля Федаровіч літаральна схапіў меркаванага чараўніка за руку і прывёў у Курковіча. На наступны дзень у Курковічах склікалі копны сход, гэта традыцыйны сялянскі суд. Падчас суда агледзелі месца рытуалу, а сам Славіковіч прызнаў сваю віну. Аднак прысуд вырашылі вынесці на большым сходзе, каб сабраліся людзі і з навакольных вёсак таксама. Славіковіча перадалі цівуну, каб ён правёў абвінавачванага на наступны суд. Аднак гэтага не адбылося. Калі сабраўся суд, то ні цівун, ні Славіковіч не прыйшлі. У цівуна патрабавалі аддаць абвінавачванага, але той адмовіўся. Копны суд прыняў рашэнне па старых сведчаннях, па якіх Славіковіч прызнаваў сваю віну, таму яго абвясцілі чараўніком і прысудзілі да смерці праз спальванне. Справа на гэтым не скончылася, атрымала працяг і дайшла да Менскага гродскага суда. Прадстаўнікі цівуна сцвярджалі, што копны сход не меў права разглядаць справу аб чараўніцтве, бо паводле статута ВКЛ такія абвінавачванні павінны былі разбірацца ў іншым судзе. Менскі ваявода Пётр Тышкевіч прыняў рашэнне на карысць копнага суда. І ён прызнаў прысуд законным і пацвердзіў яго. Цівуну загадалі выставіць Славіковіча на трэці копны суд, дзе ён павінен заслухаць прысуд і быць пакараным. У выпадку, калі гэта бы не адбылося, Славіковіча дазвалялася злавіць у любым месцы і выканаць прысуд, то бок спаліць жыўцом. Заблытаная справа пра чараўніцтва з Пінска. Вясной 1630 года пінскі войскі і падстараста Мікалай Ельскі падаў позву ў гродскі суд Пінска. Ён сцвярджаў, што яго жонка ўжо некалькі гадоў цяжка хварэе, а прычыны хваробы – вядзьмарства. Ельскі нават назваў вінаватую ў чараўніцтве. Ёй была жонка вознага Вячоркі Высоцкага. Галоўнай сведкай у справе стала служанка жонкі Войскага. Яна расказала, што жонка вознага, якую яна называла сваёй цёткай, аднойчы сустрэла яе на дарозе. Размова аказалася спакуслівай, бо возная абяцала дапамагчы і вызваліць дзяўчыну са службы, а яшчэ выдаць яе замуж. Узамен яна патрабавала адну паслугу. Праз хлопца Піліпа возная перадала дзяўчыне чары. Гэта была костка, цвік і пясок, што былі ўзятыя з могілак нейкай Маргарыты ў вёсцы Высокая на Піншчыне. Пасля гэтага служанку нібыта навучылі рытуалу. Спачатку яна павінна была скрэпсці костку і змяшаць яе з пяском. Гэту сумесь трэба было падаваць жонцы Войскава ў піве. Калі жанчына ехала ў дарогу, то перад гэтым яе трэба было абысці супраць сонца абавязкова і прамовіць заклён. Яко кость мертва і не ходзіць, так, абы пані была мертва. Возная сказала служанцы, што яе гаспадыня памрэ не адразу, а на 4-й год. У судзе служанку папярэдне катавалі, каб яна расказала пра ўсе акалічнасці справы. Дзяўчына нават паказала прадметы, якія ёй нібыта перадала возная. На баку абвінавачвання выступілі іншыя сведкі. Суд знайшоў 2 чалавек, якія сцвярджалі, што бачылі, як жонка вознага брала пясок на могілках. Яшчэ аднаго сведку селяніна Піліпа, які перадаў чары, знайсці так і не змаглі. Піліп нібы ўцёк неўзабаве пасля меркаванай перадачы чароўных прадметаў служанцы.
Возны Вячорка Высоцкі не здаваўся і абараняў жонку. Ён сцвярджаў, што ў судзе кажуць паклёп, а на яго жонку ніхто ніколі не думаў як на чараўніцу. Высоцкі заявіў, што служанка залежыць ад сваёй гаспадыні і можа казаць тое, што ад яе патрабуюць. Возны таксама прапаноўваў даць прысягу з іншымі людзьмі, каб засведчыць, што яны не маюць да чараўніцтва ніякага дачынення. Ён нават сказаў падчас суда, што калі войскі Ельскі прызнае, што яго жонка сапраўды зачараваная і памрэ ад гэтых чар, то і яго жонка гатова прыняць любое пакаранне. Суд аказаўся ў складанай сітуацыі і адклаў справу, пакуль не будуць знойдзеныя дадатковыя сведчанні і не праверыць паказання. Таксама не будзе знойдзены той самы Піліп. Судзілі за тое, што не адвяла смяротную хваробу. У 1670 годзе на Брэшчыне памёр шляхціч Філон Бухавецкі. Яго брат Епімах Бухавецкі быў перакананы, што смерць не была натуральнай. На яго думку, Філон памёр ад чараў. Падазрэнне шляхціча упала на сялянку Мархліну Харчыху, якая належала да маёнтку Астрамеча і была падданай Катажыны Касцюшкоўскай. Касцюшкоўская, у сваю чаргу, была жонкай Адама Бухавецкага. Для высвятлення абставін справы ў маёнтак Астрамеча прыехаў суддзя Грыгорый Ласкоўскі. У маёнтку сабралася вялікая колькасць людзей і перад грамадой пачалі абмяркоўваць магчымыя прычыны смерці Філона. Многія сцвярджалі, што Харчыха даўно займаецца вядзьмарствам. Асаблівую ўвагу ў суддзі выклікалі словам мужа падазраванай. Ён заявіў, што пані Катажына прасіла яго жонку, каб тая не адводзіла ад хворага смяротнай хваробы. Епімах Бухавецкі быў перакананы ў вінаватасці сялянкі, таму прасіў, каб яе дапыталі з катаваннем. Аднак узнікла перашкода, бо Мархліна Харчыха была ўвогуле падданай іншага прадстаўніка Бухавецкіх, Гераніма Бухавецкага, і той адмовіўся выдаваць сялянку на катаванне без належнага судовага разбору. Геранім заявіў, што гатовы аддаць Харчыху любому суду, але не дазволіць караць яе без законнай працэдуры. Епімах не адмовіўся ад сваіх абвінавачванняў і ўнёс заклад у 1000 злотых, каб суд пачаў працэс. Грыгорый Ласкоўскі запісаў усё пачутае і далучыў у гродскія кнігі брэсцкага суда. Менавіта дзякуючы гэтаму допісу абвінавачванні ў чараўніцтве дайшлі да нашага часу, але сам дакумент не паведамляе пра канчатковае рашэнне суда. Як суд над чараўніцай сарвалі бойка шляхціцаў. Улетку 1684 года ў ваколіцах вёскі Навошычы, што на Піншчыне, адбыўся копны сход, які хутка ператварыўся ў гучны канфлікт з абвінавачваннямі ў вядзьмарстве і скончыўся бойкай. На купале на полі каля Навошычаў скарбнік Андрэй Букраба сабраў мужыкоў з некалькіх навакольных вёсак. На полі скарбніка здарылася нешта дзіўнае. Жыта было нібыта закручанае і сапсаванае, а людзі сказалі, што яно было зачараванае. У той час падобныя з'явы рэдка тлумачылі натуральнымі прычынамі. Таму, калі ураджай гінуў без відавочнай прычыны, то вінаватымі называлі чараўнікоў. Разам з гэтым з палёў скарбніка знікала сена. Букраба падазраваў, што вінаватыя сяляне шляхціча Габрыэля Вішнеўскага з суседняга маёнтка. Крыху пазней высветлілася, што палі яшчэ аднаго шляхціца Пятра Вішнеўскага таксама пацярпелі ад чараўніцтва. І менавіта ён назваў вінаватую Урсулу Тышкоўку, якая была служанкай у Габрыэля Вішнеўскага. Пётр Вішнеўскі сцвярджаў, што асабіста бачыў, як жанчына рабіла падазроныя рэчы ў палях. На суд, які быў павінен адбыцца ў сярэдзіне лета 1684 года, Габрыэль Вішнеўскі не прывёў сваю служанку. Замест гэтага ён прыехаў з узброенай аховай. Яго ахова лаялася і разганяла людзей, а прысутных білі шаблямі, каб сарваць сход. Хутка суд ператварыўся ў хаос, а Габрыэль Вішнеўскі адмаўляўся выдаваць Урсулу Тышкоўку. Нягледзячы на гэта, копны суд прыняў рашэнне. Падазраваную жанчыну пастанавілі аддаць кату, каб той на працягу гадзіны паспрабаваў выпіць з яе сведчанне, а калі яна прызнаецца, яе павінны былі спаліць. У выпадку, калі жанчына не прызнаецца ў чараўніцтве, то абвінаваўца мусіў заплаціць штраф за паклёп.
Выканаць пастанову копнага суда так і не змаглі. Супраціў Вішнеўскага і гвалт падчас сходу фактычна сарвалі далейшае разбіральніцтва, таму справу перадалі ў вышэйшы суд. У ім канфлікт паміж шляхціцамі і абвінавачванні ў чараўніцтве павінны былі атрымаць далейшы разгляд. Цікава, што менавіта з гэтай мясцовасці больш чым праз 10 гадоў пачнецца яшчэ адна буйная справа аб чараўніцтве. Позняй восенню 1699 года у ваколіцах Навошычаў зноў сабралі копны суд. Зноў адным з галоўных абвінаваўцаў быў скарбнік Андрэй Букраба. Ён сцвярджаў, што ў навакольных вёсках уже шмат гадоў дзейнічаюць людзі, што адступіліся ад Бога і займаюцца ведзьмарствам. Букраба назваў ведзьмарамі сялян-шляхціца Францішка Дубавецкага, Кірылу Адамовіча і яго сына Фёдара, Грышку Штапуха і Палашку Сегіну. Галоўным і самым небяспечным чараўніком назвалі Кірылу Адамовіча. Суседзі расказвалі, што ён праводзіць таямнічыя абрады, робіць лекі, а часам выводзіць коней апоўначы на могілкі. Мясцовае насельніцтва было ўпэўнена, што менавіта Кірыла Адамовіч зачараваў шляхціца Габрыэла Вішнеўскага, пасля таго неўзабаве і памёр. Сына Кірыла Фёдара абвінавачвалі ў тым, што той дзіўна круціў зерні, што для людзей выглядала як відавочная прыкмета ведзьмара. Палашку Сегінаву абвінавачваў селянін Чарко, які сцвярджаў, што дзяўчына зачаравала яго карову. Пасля чараў карова стала дзікай, перастала даваць малако і ўрэшце здохла. Шляхціц Францішак Дубавецкі катэгарычна адмаўляў абвінавачванне, што тычыліся яго сялян. Ён сцвярджаў, што ў яго маёнтку ніхто не займаецца ведзьмарствам, а ўсё расказанае з'яўляецца чуткамі. Дубавецкі прапаноўваў суду, каб і сяляне пацвердзілі невінаватасць прысягай, і іншыя людзі разам з імі. Суд пастанавіў, што трое падазраваных, Кірыла Адамовіч, яго сын Фёдар, Палашка Сегінава, павінны былі даць паказанні пад катаваннямі. Калі б яны прызналіся ў ведзьмарстве, то іх чакала смяротнае пакаранне. Грышку Штапуку дазволілі даць прысягу, бо супраць яго доказаў было менш. Дзякуй, што паглядзелі гэта відэа разам з намі. Гэта было палатно. Калі вам спадабалася наша відэа, абавязкова стаўце падабайкі, пішыце каментарыі і расказвайце пра нас сябрам. Далей яшчэ цікавей.